Я спиздзіў новы сінгл гурта «Зніч». Беларуская пэган-легенда ў гэтым годзе святкуе сваё 30-годдзе і рыхтуе нас да новага альбома. Банда часта выступае на польскіх фестывалях, і хутка мы яе ўбачым і ў лайнапах фэстаў у іншых еўрапейскіх краінах. А сёння паслухаем іх новы сінгл, які мне удалося здабыць эксклюзіўна для вас яшчэ да рэлізу. Афіцыйны выхад 16 чэрвеня. А зараз давайте азнаёмімся, што ж «Зніч» прапануе нам сёння. Як я зразумеў, у песні лірычны герой размаўляе з памерлым бацькам. І ўвогуле відавочна, што гурт гэта ўжо як бы не фольк-метал па музычным гучанні. Па вакале можа быць, але ў цэлым всё гэта бліжэй і бліжэй да блэку. Гучанне жаночага вакалу ў гэтай манеры, ну, даволі незвыклае для «Зніч» і яшчэ больш незвычайна для блэк-металу. Яно нейкае простае, вось занадта народнае ці шо. А вакал Алеся Таболіча цалкам тыповы такой. Напишите, кстати, у каментарах, як вам новы вектор развіцця «Зніч», ці больш падабаецца стары, прыфалькаваны. Карацей, песня гуд, чакаем афіцыйнага рэлізу 16 чэрвеня, і, наколькі я ведаю, будзе кліп. Яго таксама зацэнім.